Дырэктарка Камволя наракае, што беларусы мала працуюць, а трэба, як эфіопы. Дактары адрэагавалі на прапанову Лукашэнкі вярнуцца, каб выносіць смецце. Як адраджалі Савецкі Саюз на канцэрце Макса Каржа ў Стамбуле. Ці абмяжуюць продаж бензіну ў Беларусі, пакуль у расейцаў дэфіцыт паліва праз атакі ўкраінцаў на НПЗ. Тут Ганна Соўваць, гэта «Пік свабоды», апавядаем пра галоўныя навіны 8 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Дактары, якія былі вымушаны пакінуць Беларусь праз палітычныя рэпрэсіі, адказалі на абразлівую заяву Александра Лукашэнкі. Падчас адкрыцця новай бальніцы ў горадні ён заявіў, што многія дактары нібыта просяцца назад у Беларусь. Пожалуйста, мы вас примем. Посуду мыть, там еще чего-то. Расходники, отходники эти, как у врачей. Вот это выносить, там мусорку и прочее. Вот мы врачи, мы работать хотим. Нет, врачи у нас тут свои есть, а вы пока вот там. Доктор Станіслав Салавей сведчыць, што заробкі беларускіх дактароў Польшчы ў разы перавышаюць заробкі медыкаў у Беларусі. Я думаю, будзе просто немажліва зараз знайсці ў Польшы горад, у якім не будзе працаваць беларускія лекары. Нават можа цяжка знайсці шпіталь, у якім не будзе ніводнага доктара з беларускім дыпломам. Таму з'язджаюць шмат і працягнуць, на жаль, з'язджаць. І такімі хамскімі прапановамі, пагрозамі, мол, вы тут нікому не нужны, можна просто паглядзець на лічбы. Больш за 1000 выехала только в 2022 годзе лекараў, а тыя, хто запрасіў вяртанне праз гэтую камісію, там ж лік ідзе на десяткі. Таму тысячамі з'язджаюць, а дэфіцыт лекараў у Беларусі будзе лічыцца таксама тысячамі, але трэба разумець, што яго зараз хаваюць, і з 2 ўжо гады запар працягваецца практыка скарачэння штатных единиц. Шмат дактароў у сацыяльных сетках адказалі Лукашэнку. Ураджэнец Беларусі напісаў у трэц: «Калегі, паступіла прывабная прапанова вярнуцца на радзіму мыць посуд. Пакуль паспрабую яшчэ крыху памучыцца лекарам у Фінляндыі». Паводле рэспубліканскай базы вакансій за 2005-2026 гады ў Беларусі бракуе каля 3000 дактароў і каля 2500 сярэдняга медычнага персаналу. Асабліва не хапае медыкаў у сельскай мясцовасці. Паводле Мінздароўя каля 18% дактароў Беларусі маюць пенсійны ўзрост. Гендырэктарка Камволя Тацяна Лугіна кажа, што беларусы мала працуюць, але менавіта яе многія вінавацяць у заняпадзе лёгкай прамысловасці. Мы просто даже 8 часов иногда не отрабатываем интенсивно, напряженно, сосредоточенно, внимательно. Поэтому вот у нас есть эфиопы, которые по нашим меркам за приемлемый уровень оплаты выполняют эту работу и чувствуют себя великолепно. И первое время опять же говорили, что мэм, дайте больше работы, дайте больше работы, дайте. То есть люди с тех стран, они работают очень много. Мы живем в социально ориентированном таком государстве, что не каждый до конца понимает, какое счастье мы живем. Работая по 8, а то иногда и меньше часов. Паводле гендырэктаркі Камволя, замежныя рабочыя адрозна ад беларусаў просяць больш працы і задаволеныя беларускімі заробкамі. Словы Лугіной выклікалі дыскусію. Справа ў тым, што яна 6 гадоў узначальвала канцэрн «Беллегпрам», які кіраваў больш чым 60 прадпрыемствамі ад Купалінкі, Світанка да Камволя і Аршанскага льнакамбінату. Летась Лукашенко зняў Лугіну з пасады кіраўніцы «Беллегпраму» і адправіў ратаваць праблемны Камволь. Но должен сказать, что это последний шанс для вас. Если только вы не сможете сработать, я больше с вами разговаривать не буду. Понимаете меня как хотите, но вытащить эту отрасль надо. У соцсетках многія задаюць пытанне: калі беларусы працуюць недастаткова, то чаму за гады кіравання Лугіной лёгкая прамысловасць так і засталася залежная ад дзяржавы, датацыяў і расійскага рынку? Дык у чым праблема ў беларусах ці ў тым, як кіруюць прадпрыемствамі? Напішыце нам у каментарах. У гэтай выходнай прайшоў канцэрт беларускага выканаўцы Макса Каржа на 40-тысячным стадыёне ў Стамбуле. Пасля 1000 ягоных фанатаў з постсавецкіх краінаў учынілі беспарадкі. Летась пасля канцэрту Каржа ў Варшаве былі затрыманыя 13 беларусаў. 2 іх дэпартавалі, 2 выехалі самастойна. Пра затрыманых беларускіх фанатаў Каржа ў Стамбуле пакуль не паведамлялася. Летась Корж правёў канцэрт у Варшаве 9 жніўня ў гадавіну выбараў 2020 году. Паводле назіральнікаў, ён зрабіў гэта наўмысна, каб аб'яднаць усіх беларусаў на гэтым канцэрце, няхай і з непалітычнымі мэтамі. На канцэрце ў Стамбуле можна было пабачыць пераважна чырвона-зялёныя, а не бел-чырвона-белыя сцягі. У фан-зоне фанаты разгарнулі сцягі Беларусі, Украіны, Расіі і іншых постсавецкіх краінаў. Некаторыя каментатары гаварылі пра адраджэнне Савецкага Саюзу падчас канцэрту, але ў соцсетках узніклі спрэчкі, асабліва праз суседства расійскіх і украінскіх сцягоў.
На парламенцкіх выбарах у Арменіі перамагла партыя дзейнага прэм'ера Нікола Пашыняна. Яго падтрымалі амаль 50% выбарнікаў. На другім месцы блок расійскага бізнесоўца Самвела Карапетяна, амаль 24% галасоў. Перамога партыі Пашыняна азначае паразу прарасійскіх сілаў у Арменіі, нягледзячы на актыўныя спробы России паўплываць на вынікі выборов. Если у России расчет был на то, чтобы попытаться помочь своим прокси в Армении, используя и самые разные инструменты дезинформации, торговые войны, то есть весь арсенал гибридных ударов, то у всего этого был обратный эффект, потому что в Армении в последние несколько недель самым распространенным ощущением внутри общества это была вот некая такая мобилизация против неоколониальных амбиций северного соседа Российской Федерации. Перед выборами Путин и Лукашенко закликали провести референдум у Армении, каб люди выбирали поміж Евразийским экономичным звязом и Еврозвязом. Лукашенко неодноразово поблажливо выказывался про Армению и про ее кіраўніцтва. Армения, ну что за политика? Ну кому армяне нужны, кроме нас? Никому они не нужны. Пусть развивают свою экономику и ориентируются на то, что у них есть. Какая Франция? Какой Макрон? Завтра Макрона не будет, и все забудут про эту Армению. Александр Лукашенко пакуль не адрэагаваў на вынікі выбараў у Арменіі, а лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў Святлана Ціхановская павіншавала Пашыняна з перамогай. Беларусы падтрымліваюць Арменію на яе шляху да еўрапейскай будучыні, напісала яна. Чацвёртае месца займае скандальная партыя армянскага алігарха Царукяна, якога называюць сябрам Лукашэнкі. У 2010 годзе на ірэванскім каньячным заводзе Царукян заклаў у гонар Мікалая Лукашэнкі 400-літровую бочку каньяку. Царукян быў сузаснавальнікам супольнага прадпрыемства па разліве ў Беларусі армянскага каньяку. Лукашенко ўзнагародзіў Царукяна ордэнам дружбы народаў, а той падараваў Мікалаю Лукашэнку 4 белых паўночнаафрыканскіх ільвянятаў. Верагодна, менавіта з партыі Царукяна Пашыняну прыйдзецца заключаць кааліцыю, каб мець неабходную колькасць пры галасаванні за канстытуцыйныя змены. Ці будуць у Беларусі абмяжоўваць продаж бензіну? Расійскі эканамічны аглядальнік Вячеслав Шырай у інтэрв'ю «Маланцы» прагназуе, што на гэтым тыдні ў Беларусі пачнуць уводзіць лімітаваны продаж бензіну. Калі гэтага не зрабіць, то расійцы проста вывезуць увесь бензін з Беларусі, лічыць Шыраю. Ці спраўдзіцца гэты прагноз? Калі Украина там выбье всю российскую нафтоперапрацоўку, там, я не ведаю, в Смоленской, Курской областях, и тысячи российцев поедут до нас закупляться бензином, то, конечно, это выкликае проблемы на белорусском рынку. Ну, я просто кажу, что по станам на дадзены, вот на теперешний момент я не бачу перспективу, как на внутреннем рынку Беларуси узник дефицит бензина, перебой из-за того, что отбывается в России. Потому что у нас есть два нафтаперапрацоўчых завода, яны абодва дзяржаўныя. Таму у нас увесь продаж паліва, ён кантралюецца цэнтралізавана дзяржавай. І я сумняюся, што беларускія ўлады пойдуць на тое, каб дапусціць такі дэфіцыт бензіну ў Беларусі. Зноў жа, па стану на цяперашні момант. У Расіі абмежавалі продаж аўтамабільнага паліва праз дэфіцыт, які ўтварыўся пасля ўкраінскіх атак на МПЗ. Адпаведна, павялічыўся попыт на беларускі бензін. Сёння з Лукашэнкам сустрэўся намеснік старшыні Кітайскай Народнай Рэспублікі. Хань Чжэнь прыляцеў ў Менск з Петербургскага эканамічнага форуму, фактычна з-пад абстрэлу украінскімі беспилотниками. В прошлом году председатель Си Цзиньпин 2 раза встречался с вами и наметили новый грандиозный план для дальнейшего углубления двусторонних отношений. Недавно вы специально подписали директиву, это тоже всесторонне определили вектор нашего многопланового сотрудничества, а также развития двусторонних отношений. Візит кітайскага гостя мае сімвалічную важнасць для абодвух бакоў, лічыць палітычны аглядальнік Валер Карбалевич. Для Китая важно продемонстрировать, что Беларусь является важной территорией для транзиту китайских товаров у Европу. А для Беларусі гэта важна як элемент балансіру, бо вялізная залежнасць Беларусі ад России некомфортна для Лукашенко, і таму хотелось бы мець некі такі для балансу важны цяжкавагавік у свеце, які гатовы неяк падтрымліваць Беларусь. На палітычным узроўні, здаецца, ўсё добра, а вось у эканамічным плане ёсць вялікія праблемы.
Беларусь мае велізарнае адмоўнае сальда ў гандлі з Кітаем. Не ідуць кітайскія інвестыцыі ў Беларусь, в асноўным крэдыты, ды і тыя звязаныя. І пакуль што беларуска-кітайскія эканамічныя адносіны хутчэй на карысць Кітая, чым Беларусь. Расійскія войскі пацэлілі па сховішчы адпрацаванага ядзернага паліва каля Чарнобыльскай АЭС. Яно месціцца за 8 кіламетраў ад мяжы з Беларусю. Пашкоджаны таксама адміністрацыйны корпус МАГАТЭ. Ва ўкраіне назвалі гэта ваенным злачынствам. Следчыя службы бяспекі ўкраіны завялі крымінальную справу за парушэнне законаў і звычаяў вайны. Радыяцыйны фон застаецца ў межах нормы. Раней Александр Лукашенко заявіў, што Беларусь таксама мае цэлі ва ўкраіне. У нас есть одна цель, очень серьезная, с точными координатами и совсем недалеко от Беларуси. Это же они тоже понимают. Лукашенко не ўдакладніў месцазнаходжання цэлей у адказе на заяву камандуючага сілаў беспілотных сістэмаў Украіны аб 5000 патэнцыйных цэляў Беларусі ў выпадку далучэння да вайны. І апошняя навіна на сёння. У Віцебску пасля залеваў абрынуўся грунт каля жылога дома. Пацярпелых няма. Арганізаваная праца камісіі надзвычайных сітуацый пры віцебскім гарвыканкаме. Аранжавы ўзровень небяспекі аб'яўлены ў Беларусі на панядзелак з прычыны навальніцаў і шквалаў. Будьце асцярожныя. Гэта былі навіны 8 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами была Ганна Соўвось. Пабачымся заўтра ў гэты ж час. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.